Віруе свет, як птушка ў небе. Танцуе вецер тут жа, поруч. Ты б хацеў тут быць з намі, тут свет адкрываць, дзе здзейсніцца тысяча мрояў, ды яшчэ болей прыгод. Лячу, лунаю я ў аблоках. Калі лячу ўверх, шчаслівая медведзяня. Чую лесу цудоўны спеў. Шэпты траваў калышуць мяне. І ўжо ведаю я, што чакаюць прыгоды. Польская телевизия представляет фильм с серии «Мядзведзік-фантазік. Знішчаная пячатка». Вось, цяпер яны дакладна яе пабачаць. Фантазік! Яна ўжо побач. Ой, мусіць, сюдой праходзіла Юлька. Глянь сляды. Кадзе мядзведзік? Почакай, загадка. Ай-ой! Жучок, накрыўка. Ужо лячу! Ужо! Хутчэй! Лячу! Што ты мне даў, весялун? Лепш не чапай. Звычайная манета. О, не зусім звычайная. Глянь. Аёй, ты знішчыла стрэлку. Цяпер мы дакладна не знойдзем Юльку. Хадзем туды. Не, туды. Дакладна туды. Дакладна не. А вось і так, я пайду туды. І так ты яе не знойдзеш. Гэта ты яе не знойдзеш. Ну і шукай адзін. Гэта залатая Гвінея. Яна ўжо шмат каму задурыла галаву. Адкуль яна ў цябе? Калісьці я яе знайшоў каля абрыву. Можа, гэта частка скарбу, схаванага на нашай выспе. Скарбу? Якога скарбу? Куды падзеліся гэтыя знакі? Можа, яны тут? Таксама няма. Паглядзі на гэты знак. Ён быў на скале побач з манетай. Гэта дакладна пірацкі скарб. Я паляцеў, усё ім распавяду. Трэба пачаць пошукі зараз жа. Вось ён, я знайшоў. Але што гэта можа значыць? О! О! Гэтай схованкі я яшчэ не бачыў. Юлька, ты тут? Юлька! Пираты! Фантазік! Юлька, ты дзе? Як тут ціха. Не хавайся. Я табе нічога не зраблю.
Зараз я тебе вызволю. А, а, ум. Хто порушыў спакой майго скарбу? Я пералічу яго рэбры абардажнай шабляй. Ай-ой, загадка. Чаму вы мяне не шукаеце? Што здарылася? А дзе фантазік? Не ведаю. Ён цябе не знайшоў? Але як? Ён жа быў з табой. Але мы... Піраты вярнуліся па свой скарб? Ну, як гульня, ўсё ў парадку. Фантазік знік. Я ж казаў, піраты скралі фантазіка. Піраты? Якія піраты? Дзе той, хто знішчыў пячатку? Ага. Вой, не. Ха-ха-ха-ха. Пачакай. Ха-ха-ха-ха. Чакай. Стол накрыты. Я доўга гэтага чакаў. Ты гэта... Я 100 гадоў ужо нічога не еў. Пірат. Ды не, я пірацкі капітан. Ага. Яшчэ не так даўно я выклікаў страх на морах і акіянах. Я заваёўваў караблі, рабаваў іх, ды быў непераможным. Ха-ха! Нарэшце я знайшоў тое, што шукаў. Я не хацеў ні з кім дзяліцца. Ха-ха! Будь ты пракляты! Будь пракляты! Скарб, пра які хадзілі легенды, нарэшце стаў маім. І хоць ён цягнуў мяне на дно, я не мог яго пакінуць. І вось ужо некалькі стагоддзяў я зняволены з-за гэтага праклятага скарбу. Ужо столькі гадоў ты сядзіш тут адзін? Няважна, ты знішчыў пячатку і застанешся тут назаўсёды, будзеш маім таварышам. А мае сябры, я не магу іх пакінуць. Ты хацеў маіх скарбаў, вось яны. Але брыльянтаў не ядуць. Яны занадта цвёрдыя. Так, ха-ха-ха, гэта смак багацця. Толькі для абраных, ха-ха-ха. Я чула крык, пад вадой яго няма. Гэта не ідзе тут. Зірні, Прасперо, гэта той знак. Я рабіла толькі стрэлкі. Так, але ці фантазік не палічыў гэты знак тваёй падказкай? Добра, але дзе ён? Я прачувала праблемы. Море стрымае бурлівыя хвалі, з'явіцца скарбніца залатая, старая пячатка самкнецца, а пірат нікуды не праб'ецца. Якая скарбніца, які пірат? Вунь там нейкі ўваход. Цікава. Старая пячатка. Паходні тут нехта ёсць. Фантазік! Вызвалі мяне, чуеш? Выпусці мяне адсюль. Куды гэта ты?
О, а! Фантазік недзе тут. Я не ведаю, што з ім такое. Ты думаў, што пераможаш мяне? О, шалаш, амаль як дома, вельмі добра. Скарб, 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 сапраўдны скарб, скарб. Не чапай. Яго тут няма, але там нейкі калідор. Скарб, скарб, мой скарб, пусці мяне, пусці. Можа, лепш зачыніце куфар? Гэты бляск мяне асляпляе. Без мяне аніяк. Я заўсёды быў дрэнны, сквапны, фанабэрысты. Ты чуў? Гэта дакладна мае сябры, хадзем да іх. Што са мной? Ані святла, ані фантазіка, выдатна. Загадка, не хвалюйся. Пячатка самкнулася, фантазік зараз знойдзецца. Гэта за мяне ён сюды трапіў. Мы пасварыліся і... Гэта вы? Я бачыў пірата, ён за мной ганяўся, а потым мы гаманілі, хадзем. Як добра, што ты ў парадку. А гэта яго скарб. Мы ўжо бачылі. Калі мы ўсё, то, можа, пойдзем, бо вада залівае калідор. Пачынаецца прыліў. Трэба ўцякаць. Пагуляем яшчэ раз? Але цяпер мы не раздзяляемся і шукаем разам. А каго мы будзем шукаць, калі не раздзяляемся?